Адкуль сюды прыйшоў ты, сатана? Зямлю я абышоў амаль што ўсю. Пануюць там бязвер'е і мана. Ты, пэўна, скажаш, я бязглуздзіцу нясу. А ці ты бачыў там раба майго, якога клічуць Ёў? Бязгрэшны ён, няма заганаў аніякіх у яго, за злом ніякім не бежыць ён наўздагон. Баіцца ён цябе. Дык не здарма ж. Ты пад ахову статак, хату ўзяў. Хай пра мяне і скажуць: зладыяш, але хоць раз яго ты спрабаваў у агонь іспытаў злёгку падштурхнуць, то давядзецца і праклён пачуць. Давай дамовімся. Усё, што мае ён, трымаць ты будзеш у руцэ сваёй. Але адзін стаўлю я заслон. Яму самому шкоды ты не строй. Ну што ж, паглядзім, пажывем калі. Пачуеш ці то ганьбу, ці хвалу. Няма каму араць яго палі, прыйшла пагібель над апошняму валу. А на галовы дочак і сыноў абрынуліся сцены хаты, дах. Ты не пачуеш ад мяне ганебных слоў, жыцця майго, нябесны гаспадар. Што даў ты мне, то можаш і ўзяць. Прыйшоў я голы ў свет, такім жа і пайду. Імя тваё я буду праслаўляць, не гледзячы на гора і бяду. А зараз што ты скажаш, сатана? Слоў неразумных пра цябе я не пачуў. Але ты костак, скуры не кранаў, і вось тады я паглядзець хачу, што будзе гаварыць твой верны Ёў. Рабі, што хочаш з ім, але душу ты не чапай. Жыве ў ёй любоў да Пана Бога. Я не саграшу. Зраблю, як ты сказаў. Праказай ён хай захварэе. Гэтакіх пакут пазбавіць можа толькі вечны сон. Хай здзейсніцца суровы Божы суд. Нашто ж такая бездакорнасць, муж? Зняслаў ты Пана Бога і памры! Прыняць праказу мушу, але руш, але не толькі добрыя дары. Не дачакаешся ты ад мяне граху. Не буду ганьбіць Бога ні за што. Я толькі дзякаваць яму магу і толькі праслаўляць яго гатоў. Але ўжо хай загіне гэты дзень, у які на свет я нарадзіцца змог. І хай яго накрые вечны цень. Святла над ім хай не запаліць Бог. Я з чэрава з'явіўся, не памёр, і сам не разумею я, чаму не бачыў бы ніколі сонца, зор, не клікаў да сябе я смерць саму. І то, чаго баяўся за ўсё больш, мяне спасцігла непазбежны жах. Льюцца слёзы, нібы з солі дождж, і толькі цемра у маіх вачах. І я добры сябра твой. Я Эліфаз. Цябе пытаю, ці загінуў хто, калі бязвінным быў, альбо хоць раз апрануты ў праведнасць хітон быў знішчаны? Аднойчы ноччу я прачнуўся, надо мною дух прайшоў. Душа ў пяты апусцілася мая, і голас я пачуў: Павер мне, Ёў, Чысцей за Бога будзе чалавек, стваральнік альбо праведнік чысцей. А можа, ад пакутаў і ад здзек нам станавіцца дадзена мудрэй? Ад гэтага ляцім, як іскры, ўверх. Ты пакаранне Божае прымай. Ён не дапусціць, каб ты здзейсніў грэх, які вядзе ў пекла, а не ў рай. Хто верыць, дапамогу мае той, і ў бядзе, няшчасці ёсць надзея, што абароніць Бог далоняю сваёй і дасць цяпла ў лютую завею. І калі раптам трапіш на вайну, то з Богам ты з яе сябе ўжо вернеш і ляжаш у свой час у труну. І за жыццё, што трэба, то і здзейсніш. Чаму той час не надыходзіць? Я гатовы легчы ў труну хоць зараз. Ужо даўно, здаецца, не дзіця, і ўжо не так далёка мая старасць. Абрыдла мне маё жыццё. Мяне не ўбачыш на зямлі ты пэўна. Хіба згарыць твайго жыцця шацёр без волі Бога? Наракаць дарэмна. Ці ёсць такія сілы ў мяне, каб меў надзею, цвёрдым быў як камень, сябры мае, як растаючы снег, і крыўдна хутка ад мяне знікаюць. Паселішча агідных чарвякоў, у гнойных язвах гіне маё цела. Пачнеш шукаць ты заўтра, дзе ты, Ёў, але мяне не знойдзеш у свеце цэлым. Яшчэ пачуеш з сваіх вуснаў смех, а тых цябе, хто люта ненавідзяць, як камень у ваду пацягне грэх, і ўсё, што ў іх задумана, не выйдзе. Як чалавеку апраўдацца перад Богам? Хто бунтаваў супроць яго, ці меў спакой? Калі б я заклікі рабіў бясконца і так многа, я не ўпэўнены, што чуе голас мой. Няма пасрэдніка між намі. Вось дзе гора. У душы няма ні радасці жыцця і ні жадання бачыць ранішнія зоры. І толькі прага, прага небыцця. Я, Ёў, скажу табе вось так. Ад слоў пустых тваіх не будзе толку. Ці знойдзеш Бога з дапамогай, бяда. Ты лепш увечары, апоўначы, на золку звяртайся сэрцам і душою да таго, каму ўсе твае грахі вядомы. І хай жыццё тваё бяжыць за годам год, і страх навекі пойдзе з твайго дому. Эх, людзі, вы гаворыце лухту. Няўжо ж страх Божы вас не спасцігае? Як пойдзе чалавек у чарнату, ці вернецца з магілы, ачуняе, вада сатрэ каменне ў пясок. Вось так знішчае Бог і цела, і надзею. Як толькі чалавек у зямлю залёг, то не пытай дарэмна ў сябе, і дзе ён? Ты грэх свой п'еш, нібы ваду. Цябе, напэўна, мітусня апанавала і, мусіць, кліча да цябе бяду, дык сцеражыся, востра яе джала. Калі б спаборнічаць мог з Богам чалавек, як быццам з простым, блізкім чалавекам. Не маю сіл трываць я гэты здзек. О, каб хутчэй закрыліся павекі, мінулі дні мае, разбіты ўшчэнт яны, а сэрца нібы мечамі рассекла, чакаюць мяне жудасныя сны. І дом мой — цемра, дом мой — гэта пекла. І сапраўды так. Грэшнага жыллё, жыллё таго, хто Бога знаць не хоча. Магіла, што пакрылася быллём, і ў святы да яе ніхто не крочыць. Я ведаю, Збавіцель мой жывы, і ад пагібелі мяне ён уратуе. Ніколі шлях мой па жыцці не быў крывы. Я ўсё рабіў, як Бог мой патрабуе. А грэшнікі да старасці жывуць чаму? І бачаць у шчасці і дзяцей, і ўнукаў, а ў праведнага на плячах хамут. Ну а жыццё, як ведама, не цукар. А хіба Богу чалавек карысным можа быць? Разумны для сябе карысны толькі, а ты пакутуеш, бо пэўна награшыць. Паспеў у сваім жыцці на дзіва столькі, што застаецца літасці прасіць у пана Бога. Дзе знайсці яго? Я перад ім не здолеў бы схлусіць, бо ён адзін, і няма другіх багоў. Яго я клічу, і ён маўчыць у адказ. Зрабіўся жорсткім, нібы вораг я. Яго, сябры, пытаю я, не вас. Чаму жыццё маё больш горш за вераб'я? Паслухай, Ёў, што Бог, што чалавек. Ты пераможаш Бога ў барацьбе, нашле хваробу ці аддасць на здзек, прымусіць звонку глянуць на сябе. Свайго анёла ты хутчэй знайдзі, і ён табе пакажа шлях прамы. Разумным станеш ты на дзіў, пазбегнеш торбы жабрака, турмы. А калі вырашыш аказваць супраціў і Богу глупстваў нагаворыш, як вар'ят, чаго ты будзеш варты ў жыцці? Нячысціку ты станеш, родны брат. Вялікі Бог, і як яго спазнаць, ён усё трымае у сваёй руцэ. І грэх на Бога чалавеку наракаць. На воле дьяволу, сам скажу. Паслухай, Ёў, што можаш ведаць ты? Ці знаеш, хто айцец дажджу і хто стварае кропелькі расы, хто дзюбу, кіпцюры і крылы даў тым птушкам, што ты бачыш у вышыні? Хай бы цябе бацькі назвалі марнатраў, спрачацца будзеш ты са мною? А ні-ні-ні, на вусны я кладу сваю руку, і болей я не буду гаварыць. Не зможаш, Ёў, ты на сваім вяку, што я магу і здзейсніць, і стварыць. Пачвара ў моры ёсць Левіяфан, ці зможаш выцягнуць яго адтуль? А як з душы, дзе ён нібыта пан, яго цягнуць, ператварыць у нікчэмнасць, нуль, у душу не дапусці ты сатану. Тым больш яе яму не аддавай, і не пакіну я цябе.